З Новым годам! Ці ўсе паспелі ўжо паглядзець навагодні набор савецкіх фільмаў? Не запытваю зараз пра іронію судьбы, яе глядзелі ўсе, гэта непазбежна. Мяне цікавіць, ці глядзелі вы ў гэтым сезоне карнавальную ноч? Вас можа здзівіць. Прычым тут савецкая карнавальная ноч і аршанскі партал івогуле ў Орша, а сувязь тут непасрэдная. Справа ў тым, што аўтар карнавальнай ночы, аўтар сцэнару Барыс Ласкін. Ён працаваў у дуэце з Уладзімірам Паляковым, але нас цікавіць менавіта Барыс Ласкін, бо ён нарадзіўся ў Оршы. Барыс Савельевич Ласкін нарадзіўся 4 жніўня 1914 года ў габрэйскай аршанскай сям'і. Тады Орша была больш чым напалову габрэйскай. Барыс быў другім сынам у сям'і і, на жаль, хутка пасля яго нараджэння памірае бацька Саул, альбо на славянскі манер Савелій. Варта разумець, што Орша ў тыя часы не самы лепшы горад для жыцця. Па вуліцы Пагранічнай, прям у горадзе праходзіць фронт, адтуль і яе назва. У чыгуначнай частцы горада стаяць нямецкія войскі, а цэнтр кантралюецца войскамі расійскай імперыі, якая развальваецца проста на вачах. Дом Ласкіных быў якраз у цэнтры Оршы, і ўсе палітычныя падзеі ў горадзе сям'я магла назіраць проста з вакна. Палітычныя падзеі былі, паверце, непрыемныя. Таму самотная маці, Роза Саламонаўна, з 2 дзецьмі вырашае з'ехаць з Оршы ў Маскву. Нейкая ў яе там радня была, і ў 18 годзе ажыццяўляе свой план. Нагадаю, што Ласкіны гэта была габрэйская сям'я. А сістэма выхавання ў габрэйскіх традыцыйных сем'ях вельмі спрыяе творчаму развіццю дзяцей. І малады Барыс пасля школы паступае на сцэнарыста ў Дзяржаўны інстытут кінематаграфіі. З 35-го года ён ужо пачынае спрабаваць сябе ў прафесіі. Памятаеце басню «Медведь на балу»? На медне на опушке под сосной был бал лесной. Енот и еж, олень и лань. Вось гэта адзін з першых творчых эксперыментаў Ласкіна. Потым гэтую басню уключаць і ў фільм. Па першым часе маладога спецыяліста не пускаюць да сур'ёзнага кіно, ды і не здымалася яго ў 30-е так шмат, каб усім хапала працы. Таму Ласкін спрабуе пісаць інтэрмедыі, эксперыментуе з п'есамі для тэатра і піша вершы. Пра басню я ўжо сказаў, а яшчэ ў 39-м годзе ён піша верш, які потым становіцца вельмі папулярнай песняй «Спят курганы цёмныя». Спят курганы цёмныя, сонцем апалённыя. Па вялікім рахунку, песні яго ў той даваенны час і праслаўляюць. Вось яшчэ адна яго рэальна хіцяра 39-го года «Марш савецкіх танкістаў». В строю стоят советские танкисты, своей великой родины сыны. Дарэчы, у яе цікавы лёс. Ёй потым мяняюць крышачку тэкст, бо там былі радкі пра Сталіна, якія пасля развінчання культу былі замененыя. Ну і самая хіцяра, прям на мільён. Песня «Тры танкіста». У гранистой и дальневосточной броневой ударный батальон. Вікіпедыя гаворыць, што гэта песня стала нефармальным гімнам танкавых войскаў у СССР і Расіі. Прыкольна, аршанскі габрэй напісаў іхні гімн. А паўнавартасна кіно ў яго жыццё прыйшло ў 1940 годзе. Маладому Ласкіну даюць напісаць сцэнар цэлага фільма. Гэта была кінакарціна «Абыкновенное дело». Вы, канешне, нічога не чулі пра гэты фільм. І, ў прынцыпе, нічога не страцілі. 26-гадоваму хлопцу ў СССР не далі б сур'ёзнай творчай працы. «Абыкновенное дело» — гэта такі прапагандысцкая кароткаметражка, якую здымала ташкенская кінастудыя. Зразумела, што людзі не валілі на яе ў кінатэатры. У тым жа годзе ён піша яшчэ і сцэнар для мультфільма, а далей вайна. У час вайны ён працуе над баявымі кнігазборнікамі. Усе гэтыя малавядомыя сцэнары і п'есы, здавалася б, малаважныя і для нас мала цікавыя, але менавіта на іх Ласкін набівае руку і робіць сабе рэпутацыю. З часам яму давяраюць працаваць над сур'ёзнымі фільмамі. Спачатку ён працуе ў суаўтарстве. Так, у 1956-м разам з Уладзімірам Паляковым і з'яўляецца сцэнар лёгкай ды вясёлай карнавальнай ночы. У тым жа суаўтарстве потым пішацца таксама лёгкі сцэнар для фільма «Девушка с гитарой». Поздний час, спит без вас нотный магазин. Скучно в нем, грустно в нем, свет он погасил. У прынцыпе, творчасць у Ласкіна вялікая. Толькі кнігаў ён выпусціў 23 штукі, сцэнароў для мультикаў 3 штукі і гэтак далей. Але найбольш ён нам вядомы па ўжо названых песнях ды сцэнарах. Дадам сюды толькі яшчэ адзін дастаткова вядомы фільм «Дайце жалобную кнігу». Гэта таксама сцэнар Ласкіна. Спасибо. Ну как съездил? Спасибо. Отлично. Здорово, старик, долго тебя не видел, Привет. очень долго.
Почему долго? День отъезда, день приезда. Ребята, поступило цельное предложение. Памёр Барыс Савельевич у 64 гады 22 жніўня 1983 года. Памёр у Маскве, а на малой радзіме пра яго, на жаль, забыліся. Гаворачы пра знакамітых аршанцаў, Барыс Ласкін дакладна не ў першай дзесятцы самых вядомых імёнаў. Мне падаецца, што гэта не зусім правільна і не зусім справядліва.